Сегодня неделя 4 мая. У эфиры программа «7 дзён». У студии Артур Смоляков. Вітаю вас. Пачнем программу з галоўных падзей, якія адбыліся ў нашай краіне на гэтым тыдні. Прэзідэнт Беларусі з працоўным візітам наведаў Волгаград. Ён прыняў удзел у міжнародным форуме саюзнай дзяржавы «Вялікая спадчына. Агульная будучыня». Асноўная мэта форуму – захаванне і абарона гістарычнай памяці пра падзеі Вялікай Айчыннай вайны. Александр Лукашенко таксама ўсклаў кветкі ў гісторыка-мемарыяльным комплексе героям Сталінградскай бітвы на Мамаевым кургане і правёў сустрэчу з прэзідэнтам Расіі Владзімірам Пуціным, падчас якой кіраўнікі дзвюх краін абмеркавалі актуальныя пытанні развіцця двухбаковага супрацоўніцтва і міжнародны парадак дня. Идет война за умы наших людей и за головы. Современная горячая война невозможна без этой подготовки. Эта подготовка началась. Поэтому мы так уцепились за эту историческую память, чтобы показать нынешним будущим поколениям, нашим детям, что у нас они были. И что если вдруг нам надо сражаться за свою землю, за свои семьи, за своих детей, так как сражались они, не жалея ни жизни, ничего, что у нас есть. Вот почему мы говорим об этой исторической памяти, а не потому, что нам хочется разговаривать. Но давайте откровенно, в нашем обществе немало людей, которые думают, ну что там, поговорили. Памятникам сходили сегодня, назад пришли и так далее. Нет. Как только забудем путь к Хатыни, к Сталинграду, с Брестской крепости, все вернется снова, мгновенно, даже не заметим. Поэтому мы должны с зубами, вцепившись, держаться за эту историческую память. Пра асноўныя напрамкі ў развіцці Беларусі і работу парламентарыяў расказала старшыня Савета Рэспублікі Нацыянальнага сходу Наталья Качанова падчас сустрэчы з працоўным калектывам Верхнеадзвінскага масласырзавода. Спікер Верхняй палаты парламента адказала на пытанні работнікаў прадпрыемства, наведала цэх па вытворчасці сыроў. Яшчэ адным пунктам у маршруце рабочай паездкі Натальі Качановай у Верхнеадзвінскі раён стала адкрытае акцыянернае таварыства «Інвет», якое займаецца вытворчасцю і рэалізацыяй вырабаў з палімерных матэрыялаў, а таксама апрацоўкай металлаў і сплаваў для розных галін і сфер прымянення. Важно то, что эти предприятия находятся в небольших городах. Но Верхнедвинск 7,5 тысяч населения, Бегосово, это вообще считается деревня, где проживает 1500. И это выполнение поручений нашего президента, развития регионов. Александр Григорьевич в очередной раз сказал, что будем перерастать за счет регионов. А перерастать за счет регионов можно тогда, когда здесь будет работа и достойная заработная плата. Вот здесь как раз-таки все это есть. Выпускается продукция, хороший социальный пакет, созданы великолепные условия для людей, и для работы, и для отдыха. И, конечно, на такие предприятия надо равняться. Транспартная бяспека, пашырэнне транспартных калідораў, а таксама пераход у разліках на нацыянальныя валюты. Усё гэта дапаможа павысіць эфектыўнасць супрацоўніцтва краін-удзельніц СНД. Гэта адзначыў намеснік прэм'ер-міністра Беларусі Юрый Шулейка на пасяджэнні эканамічнага савета СНД ў Ташкенце. На парадку дня шмат пытанняў. Абмеркавалі санкцыйны ціск, тэхналагічны суверэнітэт і інавацыйнае развіццё. А зараз кароткі анонс самых важных падзей, якія адбыліся ў паўночным рэгіёне краіны за апошнія 7 дзён. Чалавек года Віцебшчыны 2024. У абласным цэнтры ўзнагародзілі прадстаўнікоў розных прафесій, якія ўнеслі значны ўклад у развіццё роднага краю. Першамайская традыцыя. У Віцебску адкрылі абноўленыя абласную і гарадскую дошкі гонару. У дзень памяці чарнобыльскай трагедыі ў Віцебску ўзгадалі трагічныя падзеі 1986 і аддалі даніну павагі тым, хто змагаўся з радыяцыйнай стыхіяй. Пяро закона. Падведзены вынікі абласнога конкурсу на лепшае асвятленне ў СМІ дзейнасці органаў унутраных спраў. Сярод намінантаў журналісты тэлерадыёкампаніі «Віцебск».
На мемарыяльным комплексе «Прорыв» адсвяткавалі 81-ю гадавіну прорыву ворожай блокады партызанамі Полацка-Лепельскай зоны. Областная патрыятычная акция працягвалася 2 дні. Яна аб'яднала кіраўніцтва вобласці, дэлегацыі гарадоў і раёнаў паўночнага рэгіёна, прадстаўнікоў грамадскіх арганізацый, мясцовых жыхароў, а таксама удзельнікаў беларуска-расійскага злёту патрыятычных клубаў. Пра сустрэчу на гераічнай ушацкай зямлі рэпартаж Сергея Искола. Вёска Павулі Ушацкага района. Тут пасля рэканструкцыі адкрылі помнік воінам і партызанам. У брацкай магіле пахаваны 60 чалавек. Гэта воіны 51-й стралковай дывізіі, якія загінулі ў баях з нямецка-фашысцкімі захопнікамі ў чэрвені 1944 года. У цырымоніі адкрыцця сімвала стойкасці і мужнасці савецкага народа прынялі ўдзел прадстаўнікі ўлады, праваахоўнікі, моладзь, дэлегацыі з Расіі і жыхары Ушацкага района. Сустрэчы ў такіх святых месцах напамін, дзякуючы каму мы можем жыць у мірнай і квітнеючай краіне. Победа – это одна из основных скреп нашего единства, и это фундамент нашего будущего, нашей будущей страны, нашей независимости. Эти ребята, которые здесь лежат, 80 лет назад они отдали свою жизнь, свое здоровье для того, чтобы мы жили в свободной, процветающей стране. У юбілейны год вялікай перамогі добраўпарадкаванне брацкай магілы набыло асаблівы сэнс. Да важнай справы долучыліся грамадскія арганізацыі, прадпрыемствы і арганізацыі Віцебшчыны. Удзельнікі мітынгу склалі кветкі да помніка і ушанавалі подвиг чырвонаармейцаў хвіліны маўчання. Мы очень часто выезжаем на такие мероприятия. В школе у нас также есть памятник, посвященный детям и учителям нашей школы, которые погибли во времена Великой Отечественной войны. Чтобы не повторять ошибок в будущем, важно очень помнить нашу историю, чтобы Беларусь оставалась суверенной, независимой. На Ушатчыне ўзгадваюць важную падзею мая 1944-га. 16 брыгад Полацка-Лепельскай зоны прорвалі смяротнае кола блакады і вывели за сабой каля 15 тысяч мірных жыхароў. У памяць пра гераічныя подвігі народных мсціўцаў узвялі мемарыяльны комплекс «Прорыв». Бронзавая скульптура партызана з аўтаматам у руцэ – несмяротны сімвал самаадданасці. Штогод на гэтым месцы збіраюцца тысячы людзей, каб поддать данину поваги вызволителям. Для меня оно вдвойне святое, поскольку мой отец принимал участие в прорыве и 2 родных дяди, братья моего отца. Так что я просто склоняю свою голову на этой святой земле Ушацкой. Вялікая перамога справа ўсенародная, незалежна ад нацыянальнасцяў, байцы савецкай арміі разам давалі адпор ворагу. Ад таго і памяць агульная. Ушанаваць подвиг абаронцаў прыехала дэлегацыя са Смаленскай вобласці Расіі. У знак падзякі за сённяшняе мірнае неба удзельнікі мітынгу склалі вянкі і кветкі да мемарыяльных пліт з імёнамі герояў-вызваліцеляў. Здесь, на Витебщине, воевал в партизанском отряде известный наш Михаил Егоров, Михаил Алексеевич, который водрузил знамя над Рейхстагом. Он начинал именно отсюда и дошел до Берлина. Ну что может быть еще? Какие могут быть еще лучшие подтверждения того, что мы наследники победы, что мы те, кто должны еще сильнее дружить для того, чтобы никогда на эту землю не пришла война. Мы обязаны на примере наших дедов, прадедов воспитывать нынешнее поколение молодежи и сделать все, чтобы эта память передавалась из поколения в поколение. Потому что те, кто забудут свою историю, вынуждены ее повторить. Память о подвиге советского народа, она священная. Тэатралізаванае дзеянне перамясціла ўдзельнікаў акцыі ў далёкую вясну 44-га. Стрэлы, выбухі, слёзы радасці і смутку. Кранальная пастаноўка, своеасаблівы урок, згуртаванасці і яднання народаў у супрацьстаянні ворагу. На такіх прыкладах выхоўваецца сучаснае пакаленне. Моладзь разам з педагогамі ўдзельнічае ў пошукавых работах, вывучаюць архівы, устанаўліваюць імёны невядомых салдат. Выезжают на полевые поисковые работы совместно с 52-м отдельным специализированным батальоном вооруженных сил Республики Беларусь, поднимать наших
близких, родных, товарищей, потому что они все наши. Это все те, которые ушли, отдав жизнь, чтобы нынешнее поколение, включая наше, жило под мирным небом. Для гостей акцыі на мемарыяльным комплексе працуюць фотазоны і тэматычныя пляцоўкі. У імправізаваным ваенным гарадку з землянкамі і палявой кухні гучаць песні ваенных гадоў. Памятныя мерапрыемствы на ўшацкай зямлі працягваліся да позняга вечара. Яркім завяршэннем патрыятычнай акцыі «Прарыў перамогі» стаў канцэрт з удзелам творчых калектываў паўночнага рэгіёна і ўрачысты феерверк. Захаваць гістарычную праўду пра подвігі абаронцаў, якія загінулі за свабоду і мірнае неба, наша агульная задача. Сергей Скол, Артём Варзоў, навіны, Ушацкі раён. На варце памяці вялікага подзвігу. У Віцебску сустрэлі ўдзельнікаў маштабнага аўтамотапрабегу Міністэрства ўнутраных спраў. Мерапрыемства прысвечана 80-годдзю перамогі савецкага народа ў Вялікай айчыннай вайне. На галоўнай плошчы горада сабраліся праваахоўнікі з усяго паўночнага рэгіёна, ветэраны ведамства, прадстаўнікі грамадскіх арганізацый, кадэты і студэнты. На мемарыяльным комплексе урачысты мітынг-рэквіем. Вянкі і кветкі да вечнага агню склалі міністр унутраных спраў Беларусі Іван Кубракоў і старшыня Віцебскага аблвыканкама Александр Суботін. Кіраўнік праваахоўнага ведамства падкрэсліў: дзень перамогі – самае важнае свята. 80 гадоў мы жывем пад мірным небам і ў чарговы раз аддаем даніну памяці подзвігу тых, хто набліжаў вялікую перамогу, хто загінуў, адстойваючы свабоду, незалежнасць і мір для будучых пакаленняў. Великая Отечественная война навсегда останется незаживаемой раной в сердце белорусского народа, положившего каждого третьего на алтарь Великой Победы. Витебщина внесла неоценимый вклад в освобождение родного края, союзных республик и стран Европы. Святым местом, омытым кровью освободителей, является современная Площадь Победы. Именно здесь прошел последний бой, в ходе которого Витебск был освобожден. Память о подвиге героев отлита в бронзе. Ее хранит холодный мрамор мемориала. Пламя вечного огня. Такие мероприятия очень важны для каждой семьи, для каждого белоруса, потому что в наше время история переписывается с каждым днем все больше и больше, и люди начинают забывать, какой ценой нам далась победа в Великой Отечественной войне, сколько мирных людей отдали свою жизнь и сколько судеб было загублено в период войны. Данные мероприятия являются неотъемлемой частью идеологического воспитания молодежи, потому что это является ключевым символом того, что люди должны понимать: мы едины, мы вместе. Удзельнікі аўтамотапрабегу праехалі ўсе рэгіёны Беларусі. У кожным наведалі знакавыя памятныя месцы, аддалі даніну памяці героям Вялікай айчыннай вайны. Канчатковым пунктам маршруту стала Брэсцкая крэпасць-герой. Напярэдадні 80-годдзя вялікай перамогі прадстаўнікі ўлады, грамадскіх арганізацый, прадпрыемстваў і навучальных устаноў навялі парадак на мемарыяле ў аграгарадку Копці Віцебскага раёна. Прыбралі смецце, пафарбавалі агароджы і падмялі дарожкі. Свой уклад у агульную справу ўнеслі каля 200 чалавек. Падрабязней у наступным сюжэце. Форма адзення рабочая, настрой баявы. З самай раніцы на мемарыяльным комплексе ў Капцях кіпіць работа. Працоўная калона, узброеная граблямі і пэндзлямі, расцягнулася на некалькі кіламетраў. Падмялі пліты, пафарбавалі агароджы, прыбралі смецце. У адзіным стваральным парыве аб'ядналіся ўрачы, настаўнікі, навучэнцы каледжаў, прадстаўнікі ўлады і грамадскіх арганізацый. Конечно, все приходит в какой-то упадок, трава, ветки, листва, краска где-то шелушится и все. Ну вот люди работают, часа 2, наверное. Можете сами посмотреть, насколько люди делают ответственно и какой вид оно сразу принимает. Останется покосить 9 мая, что-то поправить. Не предупреждая, не говоря о том, что надо сделать, приезжают, наводят порядок. Все больше и больше приезжает молодежь, особенно из трудовых коллективов, сами хотят принять участие. Сейчас очень многие предприятия, организации добровольно просят: закрепите за нами
объект, воинское захоронение, для того, чтобы мы постоянно ухаживали. Свой унёсак у добраўпарадкавання мемарыяла зрабілі навучэнцы Віцебскага дзяржаўнага тэхнічнага каледжа. Моладзь працуе з пачуццём глыбокай адказнасці. Тэме Вялікай Айчыннай вайны і патрыятычнаму выхаванню ў навучальнай установе надаюць асаблівую увагу. Мы чистим плитку от травы, чтобы не было сорняков, чтобы не зарос мемориальный комплекс. Подкрашиваем бордюры. Приехал нас человек 15, приятно помочь своей стране. Я считаю, что молодежь должна всегда помнить и чтить наших прадедов, дедов, которые дали вот нам такое вот мирное небо над головой. И они должны знать обязательно свою историю своей страны. Мемарыял у Капцях – гэта каля 60 помнікаў і абеліскаў і 17 брацкіх магіл, у якіх пахаваны больш за 4000 савецкіх воінаў. На канкрэтным прыкладзе паказаць маладому пакаленню, што значыць шанаваць святую памяць пра гераічнае мінулае нашай краіны, вельмі важна, асабліва напярэдадні 80-годдзя вялікай перамогі і ў год добраўпарадкавання. Сюда, на мемориал, я стараюсь всегда привозить молодежь. Совсем недавно здесь работали девчата и ребята, студенты ветакадемии. После них тоже приезжали сюда студенты технологического университета. И вот сегодня ребята из технического колледжа. Вот они не только хотят поработать, убрать, но хотят знать историю. Поэтому я им проведу подробную экскурсию по всему мемориалу, чтобы они представляли, что это такое и какой ценой давалась победа. Займацца добраўпарадкаваннем народнай зямлі – даўняя і добрая традыцыя беларусаў. Каб рабіць добрыя справы, афіцыйны суботнік жыхарам вобласці не патрэбны. Навесці парадак там, дзе напярэдадні дня перамогі асабліва востра адчуваецца подых вайны, абавязак кожнага нашчадка герояў, якія змагаліся за наша мірнае неба. Артур Смоляков, Антон Левин, навіны, Віцебскі раён. Я ганаруся гісторыяй сваёй краіны. Пра ролю жанчын у гады вайны і ў перыяд аднаўлення краіны гаварылі ў Віцебскім дзяржаўным каледжы лёгкай прамысловасці і тэхналогій. Грамадзянска-патрыятычнае мерапрыемства прысвяцілі 80-годдзю перамогі ў Вялікай Айчыннай вайне. Своеасаблівую дыялогавую пляцоўку арганізавала Віцебская абласная арганізацыя грамадскага аб'яднання «Беларускі саюз жанчын». И первое мое заточение было зеркальная фабрика на улице Фрунзе. Потом второе заточение 5-й полк. Затем была Австрия и затем Германия. Это было самое страшное время. Знаете, в концлагере кормили баланда 1 раз в сутки. Хлеб и эрзац, который есть невозможно. В преддверии Великой Победы мы вспоминаем тех женщин, которые во время Великой Отечественной войны были не только на передовой, но и в тылу оказывали очень большую помощь нашим бойцам. Это медсестры, врачи, это связные, но это и те женщины, которые просто создавали быт, бытовые условия. Мы сегодня рассказываем детям о том, как отразилась судьба нашей страны в судьбе каждой из наших семей. Эта тема, она непростая, очень сложная. Уходят наши ветераны, их становится все меньше и меньше. Вот мы сейчас организовываем поздравления наших ветеранов, что делаем ежегодно по городу Витебску. Их у нас осталось всего 44 человека. И поэтому мы прекрасно понимаем, что нельзя прервать вот эту нить памяти. И кто, как не женщины, подхватит эту нить и, собственно говоря, поведут дальше в будущее вот эту нашу память. Проект «Я ганаруся гісторыяй сваёй краіны» рэалізуюць у паўночным рэгіёне 5-й год. Прадстаўніцы Беларускага саюза жанчын пішуць аўтарскія вершы, прысвечаныя Беларусі, і унікальныя эсэ пра ўдзел сваякоў у вызваленні нашай краіны ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. З гэтымі матэрыяламі ўдзельнікі праекту выступаюць на дыялогавых пляцоўках і патрыятычных мерапрыемствах, праводзяць урокі памяці. Чалавек года Віцебшчыны 2024. У абласным цэнтры ўзнагародзілі прадстаўнікоў розных прафесій, якія ўнеслі значны ўклад у развіццё роднага краю. Лаўрэатамі ганаровага звання сёлета сталі 50 чалавек. Сярод іх рабочыя і кіраўнікі прадпрыемстваў, трактарысты і аграномы, урачы, студэнты і спартсмены. Урачыстую цырымонію прысвяцілі святу працы. За падзеямі ў летнім амфітэатры назірала наша здымачная група.
Летний амфитеатр захотеть не только яркими огнями и святочной сцены. Тут собрались лепшие у своей справе. Дамы у прыгожих сукенках, мужчины у строгих костюмах. Усяго 50 лауреатов гонорового звания у 5 номинациях. И кожного смело можно назвать героем нашего часу. Сегодня у их в очах хваляванне, гонор и разумение того, что их шматгадовую працу убачили и оценили. Каждый из них внес и вносит свой уникальный вклад в общую копилку достижений, демонстрируя высокий профессионализм, преданность своему делу и искреннюю любовь к родному краю. Их успехи – это результат кропотливой работы, целеустремленности и веры в собственные силы. Сегодняшний знаменательный день – это результат кропотливого ежедневного труда не только меня, но и, конечно, всего нашего воинского коллектива, который уже на протяжении 3 десятилетий вносит огромную работу и вклад в увековечение памяти погибших при защите Отечества. И результат действительно очевиден. В прошлом году, по результатам прошлого года, мы отработали 151 поисковый объект и установили 33 имени погибших при защите Отечества. Медики, агрономы, тынкоўшчыкі, инженеры, разные сферы деятельности, опыт и досягнения, але аднолькава упартая праца. Тракторист-машинист предприемства Ельня Агра Шаркаўшчынскага района Андрей Удобкин и подумать не мог, что сёлета станет человеком года Витебшчыны, але гоноровое звание сапраўды заслужил. В прошлом году был достоин, награждался на Дожинках 24. В Полоцке был занявший 1 место по сейлбе с 3-метровой сеялкой. 1 место в области. Что стало человеком года, для меня, конечно, была неожиданность. Я считаю, что своим трудом я, наверное, заслужил это. Про тое, што высокая ўзнагарода заслуга не толькі саміх лаўрэатаў, а і тых, хто заўсёды побач, на цырымоніі гаворыць кожны. Дырэктар докшыцкай швейнай мануфактуры Святлана Іванцова ўпэўнена, быць у спісе лепшых – вялікая адказнасць. Цяпер трэба працаваць яшчэ больш прадуктыўна. Сделали выбор на регионах, и там мы нашли поддержку местных властей. Там действительно живут и трудятся очень трудолюбивые, добросовестные люди, с которыми у нас все получилось, и в дальнейшем мы будем развиваться. Человеком года сёлета стала и загадчык пульманалагічнага аддзялення Полацкай гарадской больницы номер 1 Алена Каржукова. Дапамагаць людям марыла з дзяцінства, зараз ратаваць жыцці для яе штодзённая справа. Лічыць, што кожны ўрач павінен пастаянна ўдасканальваць свае навыкі, таму актыўна вывучае новыя методыкі ў лячэнні і абследаванні пациентаў. 24 года в одном отделении отработала. Сначала врачом-ординатором, потом заведующей отделения в должности. Конечно, профессия врача требует полной самоотдачи. Нужно совершенствоваться, много знакомиться с новой литературой. Работали мы и во времена ковида. 2 года боролись с коронавирусной инфекцией. Очень тяжело было. Для лаўрэатаў гонорового звания у летнем амфитеатре организовали святочную программу под назвой «Першамайская плошча». Со сцены віншаванне ад знакамітых беларускіх выканаўцаў і творчых калектываў паўночнага рэгіёна. Урачыстая цырымонія, магчымасць зрабіць паузу ў насычаным графіку. А ўжо заўтра зноў на работу, займацца любімай справай і увасабляць у жыццё вялікія планы. Артур Смоляков, Константин Лебедев, Навіны Витебск. Першамайская традыцыя. Напярэдадні свята працы ў Віцебску адкрылі абноўленыя абласную і гарадскую дошкі гонару. Сярод пераможцаў спаборніцтва па выніках работы за мінулы год перадавыя гарады і раёны, а таксама арганізацыі, якія дасягнулі поспехаў у прамысловасці, будаўніцтве, сельскай і лясной гаспадарцы, гандлі, адукацыі, ахове здароўя, навуцы, культуры і іншых сферах. Чые ганаровыя шыльды заззялі пад вясновым сонцам, раскажам у наступным рэпартажы. Новыя віды прадукцыі, рынкі збыту і тэхналогіі. Да дошкі гонару кожны пракладваў сцяжынку па-свойму. І хоць на прамысловай сустракаліся санкцыйныя купіны, а на аграрнай пераменлівыя ветры ўвогуле з'ява звыклая. Справа майстра баіцца. Мэтанакіраванага і працавітага. На зямлі віцебскай такія знойдуцца. Получили хороший урожай, 60 центнеров зерновых на кру для Аршанского района. Это результат. Неплохо команда сработала в животноводстве. В прошлом году мы перешагнули 10-тысячный рубеж надоя на корову. То есть приплюсовали 1500 килограммов на корову
за год. Это результат впечатляющий. Любая награда, она важна для коллектива. Это оценка труда многих и многих работников, которая создавалась на протяжении целого года. Из таких значимых моментов хочется отметить новые экспортные рынки. Рынок Таджикистана, рынок Туркменистана. Эта работа продолжается и в этом году. Ну и я надеюсь, что мы уже замахнемся на более высокую награду, на республиканскую доску почета. Прызнанне не толькі тым, хто клапоціцца пра дабрабыт матэрыяльны, але і пра багацце духоўнае. Медыкі, педагогі, журналісты, артысты, уклад кожнага ў росквіт Витебщины важны. Попасть на эту доску почета, конечно, тот труд, который постоянно, каждодневный, всего коллектива, не только творческих людей наших и культурных, но и тех же всех рабочих, всех уборщиц. Сплоченный коллектив – это залог успеха. Для учителя в нашем городе, в нашей области, в Республике Беларусь для развития, становления созданы все условия. И, конечно, Институт развития образования – это та площадка, где каждый педагог находит профессиональное развитие, поддержку в реализации самых смелых инновационных проектов. Сярод пераможцаў не толькі працоўныя калектывы, але і цэлыя адміністрацыйныя адзінкі. У авангардзе Витебск, побач і прыгранічны Верхнядзвінск і суседні гарадок. Впервые нам удалось достичь таких высоких результатов, достойных результатов. И то, что наша работа оценена на таком высоком уровне, занесение на областную доску почета, для нас, конечно, это особенно гордо, важно. Чувство гордости, чувство ответственности, чувство радости переполняет. Першамайскія ўрачыстасці – традыцыя савецкая, у пяцігодку якасці ў чытанні новым, беларускім. Адзін за ўсіх і ўсе за одну Беларусь, моцную и незалежную. Мы вообще строим свою историю все равно как продолжение нашего советского прошлого, славного прошлого. Пытаемся взять оттуда все хорошее и достраивать свое. Действительно важно отмечать лидеров, чтобы у них было вдохновение на еще большие результаты. А тот, кто чуть-чуть не успел догнать их в этом году, стремились и пытались обогнать следующий. Майскія традыцыі – гэта не толькі пра яднаючую працавітасць, але і пра памяць. Напярэдадні юбілею вялікай перамогі Віцебск ужо сустракае гасцей рэспублікакомі з удзячнасцю не толькі кіраўніцтву, а і ўсім жыхарам нашага рэгіёна за падтрымку і дапамогу ў справе важнай і патрэбнай захаванні памяці пра подзвіг продкаў, які дазволіў нам самастойна ствараць гісторыю сваёй радзімы. Марыя Дзекан, Артём Варзоў, навіны, Віцебск. У сферы аховы здароўя лепшым стаў Віцебскі абласны дзіцячы клінічны цэнтр. Сёння ён уключае ў сябе 6 паліклінік горада. Мясцовыя спецыялісты гатовы аказаць дзецям і падлеткам усе віды медыцынскай дапамогі. Як развіваецца цэнтр, даведаемся ў галоўнага ўрача установы Галины Пузановой. Галина Томовна, здравствуйте. Поздравляем вас и ваш коллектив с занесением на городскую доску почета. Расскажите, насколько серьезно это достижение, что оно значит для вас и для коллектива? Здравствуйте. Большое спасибо за поздравления. Наш большой коллектив, у нас около 2000 работающих, из них около 400, вернее, более 400 врачей и около 1000 медсестер. Мы с большим энтузиазмом узнали о занесении нашего коллектива на городскую доску почета по итогам 2024 года и восприняли это как заслуженную награду. Наш коллектив много раз был удостоен различных наград. В частности, по итогам 2022 года мы были удостоены занесения на республиканскую доску почета. Имеем массу других номинаций. Дело в том, что мы являемся единственным учреждением в области, оказывающим медицинскую помощь детям и любого уровня, в том числе 3-4 уровня, то есть самую высокотехнологическую. Сколько в целом детей обращаются к вам за медицинской помощью вот в течение года? И есть ли в вашем центре все необходимое для оказания этой помощи? Тут, если брать и специалистов, и оборудование, вот насколько сегодня всем обеспечены?
Вы знаете, с каждым годом наша материально-техническая база, оборудование, квалификация специалистов становится все лучше и лучше. И даже вот эта вот награда по итогам 2024 года – это награда за наше движение, за наши результаты, за то, что мы двигаемся на уровне республиканских центров, именно даже не 3-го, а 4-го уровня. Учитывая, что мы оказываем и стационарную помощь, это в областной детской больнице, а также амбулаторную помощь всем детям города Витебска и Витебского района, как учреждения 2-го, 3-го уровня, а также консультативную помощь амбулаторную всем детям Витебской области. То есть это разная помощь. В детской больнице у нас все отделения, это и хирургического профиля, и педиатрического, и 2-й этап выхаживания недоношенных детей, все диагностические отделения. У нас очень хорошие результаты. Если взять по различным отраслям, например, взять вот этот самый детский травматизм, который очень актуален сейчас, в том числе дорожно-транспортные происшествия, которые неоднократно случаются. В прошлом году у нас не было, как и в этом тоже, ни одного случая, чтобы ребенок поступил после травм, даже самых тяжелых, и он умер. То есть мы всех детей выходили. Значит, это различные высокотехнологические операции, в том числе новорожденным. Это амбулаторная помощь, консультативная ранняя диагностика и лечение самых разнообразных заболеваний. За 2024 год и за 2025 приобретено много операционного оборудования, в частности, операционные офтальмологические и лор-микроскопы, криохирургический инструмент, эндоскопическое, лапароскопическое оборудование, много диагностического оборудования. Будем в ближайшее время новый ИФА-аппарат вводить в строй. И остается спросить только о планах на будущее. Какие задачи перед вами стоят на этот год? Наверное, задача номер 1 – это удержать высокую планку, которая позволила в этом году занять почетное место на городской доске почета. У нас большие планы по развитию реабилитации и абилитации детей, в том числе наш центр раннего вмешательства является головным ресурсным центром нашей области, одним из лучших в республике по своим показателям, и вообще достигнутым результатам. В частности, в настоящее время только около 20%, чуть-чуть меньше, чем 20% детей при рождении, имеющие высокий риск развития в дальнейшем инвалидности, действительно выходят на эту инвалидность. То есть, если раньше, скажем так, сколько бы там лет, может быть, 10 назад, эти бы дети практически все стали бы детьми-инвалидами. А так вот к своему году или к 2 годам они не становятся инвалидами, идут в школу, идут дальше по жизни, учатся или будут учиться в университетах и так далее. И это очень большой результат. Все наши учреждения компьютеризированы, и больница, и детские поликлиники. Сейчас связь именно с помощью центральной платформы, медицинской платформы, связать эти учреждения. Спасибо, Галина Томовна, за то, что пришли к нам сегодня в гости. Спасибо вам за вашу работу. А мы продолжаем. Майстар года Витебшчыны 2024. Лепшых работнікаў узнагародзіла Витебское областное объединение профсоюзов. Сярод пераможцаў областного конкурсу профессийного майстэрства 17 прадстаўнікоў розных сфер: АПК, энергетика, промысловость, аховаздароўя, адукация и наука, будаўніцтва, транспорт, сувязь и коммуникации, лес, гандаль и прадпрымальніцтва. Узнагароджанне людзей працы адбылося ва ўрачыстай белай зале аблвыканкама. Чалавек працы ў прыярытэце нацыянальнай палітыкі, адзначыў кіраўнік депутатскага корпуса паўночнага рэгіёна Дмитрий Демидов. Именно благодаря труду рабочих, строителей, водителей, благодаря рукам врачей, которые нас лечат, благодаря труду учителей, которые занимаются учебой нашей молодежи, создается
крепкая основа и фундамент развития всей нашей страны. Мастер года Витебщины – это позволяет в трудовых коллективах человеку труда достичь определенных результатов. И самое главное, на примере этих людей воспитывать молодежь, чтобы они выбирали ту профессию, которая сделает их полезными для общества, для нашей страны. После окончания университета попал на завод по распределению. Неоднократно выигрывал конкурсы профмастерства. Профессия в целом нравится. То есть куда стремиться, есть куда расти. Самым главным в своей работе это вижу помощь нашим людям, нашим работникам, защита их прав. Сделать все, чтобы им работалось лучше. То есть где-то, где с нанимателем какие-то недомолвки, недопонимания, значит, урегулировать и помочь стать на сторону работника. Найти любой компромисс. Моладзь і ветэраны працы. Вальшчык лесу і машыніст крана, урач і повар, муляр, вадзіцель і электраманцёр, слесар і зваршчык. Працавітыя рукі заслужылі ганаровае званне і ўзнагароды. Напярэдадні свята працы 10 лепшых работнікаў будуць занесены на дошку гонару Віцебскага абласнога аб'яднання прафсаюзаў. Усіх павіншавалі са святам і пажадалі новых прафесійных перамог і вытворчых дасягненняў. У дзень памяці чарнобыльскай трагедыі 26 красавіка ў Свята-Успенскім кафедральным саборы Віцебска адбыўся малебен. На яго сабраліся прадстаўнікі ўлады, грамадскасці, навучэнцы класу МНС, а таксама ўдзельнікі ліквідацыі наступстваў аварыі. Узгадалі трагічныя падзеі 1986-га і аддалі даніну павагі тым, хто, ахвяруючы сваім жыццём, змагаўся з радыяцыйнай стыхіяй. Сёлета споўнілася 39 гадоў з дня самай жудаснай у сусветнай гісторыі чалавецтва тэхнагеннай катастрофы. У ліквідацыі наступстваў аварыі на ЧАЭС у розныя часы прымалі ўдзел каля 3000 жыхароў Віцебскай вобласці. Ліквідатарам уручылі падзякі і ганаровыя граматы гарвыканкама за добрасумленнае выкананне службовага і воінскага абавязку. Люди в населенных пунктах были очень рады, когда мы приезжали, которые еще не успели уехать. Но они как-то воспоминали духом, что вот приехали, и мы им помогали. Был в роте химической разведки. Проехал все районы Гомельской области, которые были задеты радиацией. Ставили репера с указанием километража от реактора и уровень радиации. Рядом с нами есть ликвидаторы, которые приходят в школы, рассказывают ребятам. И, может быть, послушая их, кто-то задумается о том, с чем связать свою будущую профессию. Поэтому сегодня у нас есть в городе и классы МЧС, и военно-патриотические классы. И, конечно же, ребята, которые хотят стать медиками и спасать людей. Это важно. Это пример, который говорит о том, как было, для того, чтобы этого не повторилось. Амаль чвэрць плошчы ў Беларусі аказаліся забруджанымі. З моманту катастрофы Віцебская вобласць прыняла больш за 1500 перасяленцаў з гэтых тэрыторый. У аздараўленчых цэнтрах паўночнага рэгіёна штогод праходзяць рэабілітацыю дзеці з найбольш пацярпелых ад аварый на ЧАЭС раёнаў. Вясновы карагод. Чаму вучаць у каледжах, прадэманстравала выстава продаж прадукцыі устаноў адукацыі рэгіёна. Любімы гараджанамі кірмаш адбыўся ў Віцебску. Эксклюзіўныя вырабы з металу і дрэва, сувеніры ручной работы, саджанцы, швейная прадукцыя. Традыцыйна шырокі асартымент тавараў прадставілі навучальныя установы в обласці. Яркія фарбы кірмашу ў матэрыяле Юліі Устінавай. Ісці на гук і водар. Пляцоўка ля палаца спорту гудзе як вулей. Паказ ад тэатра моды і канцэрт творчых калектываў прама пад майскім небам. З музыкай гандаль ідзе байчэй. Тут жа можна і падсілкавацца. Гарачыя аладкі, дранікі і піражкі таксама прыгатаваныя рукамі навучэнцаў. Насенне і саджанцы для дачнікаў, бульба і гародніна для гараджан. Полацкі дзяржаўны аграрна-тэхнічны каледж рыхтуе кадры для АПК. На кірмаш прывезлі сваю прадукцыю і прэзентацыю навучальнай установы. Мы готовим кадры для агропромышленного комплекса. Водителей, трактористов, электриков, сварщиков, каменщиков. Значит, выставка для нас является как моментом торговли и продажи своей продукции, которую мы делаем в колледже, а еще является и как профориентационный момент, потому что многие нас узнают по нашей продукции, спрашивают. Навучэнцы і майстры Віцебскага дзяржаўнага каледжа лёгкай прамысловасці
прамысловасці і тэхналогій да кірмашу рыхтуюцца загадзя, прадстаўляюць аксесуары і абутак з натуральнай скуры. Прыемна бачыць, як пакупнікі цікавяцца і прамяраюць вобразы ад маладых дызайнераў. Наши дети, учащиеся, работают с выпускниками школ, делятся опытом. У нас расположена фотозона, очень интересная, рассказываем о профессиях. Ну и, конечно, дети устраиваем и мастер-классы. Поэтому таким образом мы привлекаем в профессию. Кірмаш – наглядная прафарыентацыя. Навучэнцы каледжаў дэманструюць практычную накіраванасць вучэбнага працэсу. Школьнікі і іх бацькі знаёмяцца з навучальнымі установамі і рабочымі прафесіямі. На людях, рабочих специальностях держится наша экономика. Сейчас все больше и больше требований предъявляется выпускникам наших средних специальных, средних учреждений образования. Потому что мир меняется, технологии совершенствуются, повышается точность производимой продукции, внедряются новые инструменты, новые станки, которые требуют уже от молодого поколения совершенно других знаний. Здесь есть возможность у ребят посмотреть, оценить те профессии, пройти мастер-классы, посмотреть, что делается в этих учебных заведениях для того, чтобы вместе с родителями поближе познакомиться. Фантазія і майстэрства, вырабы з металу і дрэва ад простых кухонных прылад, драўляных табурэтаў і шпакоўняў да эксклюзіўных камплектаў мэблі з лазы. Сувеніры ручной работы ў розных матэрыялах і тэхніках, швейная прадукцыя, ад сурвэтак да пасцельнай бялізны. Асартымент багаты, кошты па кішэні. На кірмашы навучальных устаноў в области нямала наведвальнікаў. Застацца без покупок немагчыма. Покупки замечательные. Все, что я хотела, я приобрела. Дачный сезон открыт, поэтому то, чего не хватает, всегда можно выбрать. Заробленыя на кірмашах грошы ідуць на развіццё сістэмы адукацыі, на ўмацаванне матэрыяльнай тэхнічнай базы. А для спажыўцоў кірмаш – гэта карысныя пакупкі і добры настрой. Юлія Устінова, Станіслаў Дудзін, навіны Віцебск. Разам за чысціню паветра. Напярэдадні 80-годдзя вялікай перамогі ў год добраўпарадкавання ў парку мікрараёна Руба высадзілі 100 ясеняў. Экалагічную акцыю ініцыявала мясцовае прадпрыемства «Даламіт». Закупілі саджанцы і вырашылі абнавіць парк, які работнікі вытворчасці заклалі яшчэ ў савецкія часы. Цяперашнія супрацоўнікі лічаць сваім абавязкам падтрымліваць тут чысціню і парадак. Да пасадкі дрэў актыўна падключыліся эколагі, прадстаўнікі улады и громадских организаций. Данная акция, она будет носить системный характер. Это не разовый подход. Предприятие сегодня отдает себе отчет, что с успешным решением производственных задач надо вторым аспектом и главным составляющим должна быть и экологическая ситуация в городе и в частности в микрорайоне Руба. На территории всей Витебской области проводятся подобные акции ко Дню Победы. Будет высажено более 20 тысяч деревьев. И особое внимание, конечно же, уделяется это городским территориям, особенно промышленным зонам. Работы по озеляненні ладзяцца ва ўсіх раёнах Віцебскай вобласці. У год добраўпарадкавання высадзілі ліпы, яблыні і сосны ў Докшыцкім і Гарадоцкім раёнах, у Новаполуцку і Оршы. Алеі памяці ў гонар 80-годдзя вялікай перамогі заклалі ў Чашніках і Глыбокім. Усяго сёлета на тэрыторыі вобласці высадзяць каля 60 тысяч дрэў і кустоў. До конца мая назиральные комиссии повинны завершить обследование домов, где проживают шматдетные семьи, а таксама громадяне, что злоуживают спиртным. Такое решение принятое на посяджении областной комиссии. Оно прошло в режиме видеоконференции с уделом наместника министра по надзвычайных ситуациях Республики Беларусь. Пытание попереджения гибели людей от внешних причин надзвычай актуальное. С початку года у паўночным регионе отбылось около 300 пожаров. Это на 50 выпадков больше, чем летась. У огни загинули 30 человек. Причины гибели крыются в неадбайности и грэбаванні элементарными правилами пожарной бяспеки. У большасці выпадков до пожаров приводит курение у стане алкогольного опьянения. Первоочередным это будут многодетные семьи, семьи, находящиеся в социально опасном положении, конечно же, инвалиды первой и второй группы и граждане преклонного возраста. Но особое внимание будет уделено тем гражданам, которые злоупотребляют спиртными напитками. Эта работа будет активизирована. Сейчас заслушаем всех субъектов профилактики правонарушений по принимаемым мерам, по проблемам, которые есть в наших регионах. И, соответственно, сегодня будет утвержден алгоритм, который позволит нам влиять на складывающуюся обстановку. Анализ показывает, что в основном
у нас люди гибнут в огне, находясь в состоянии алкогольного опьянения и при курении. Но также есть вопросы по электрооборудованию, эксплуатации электропроводки, электрооборудования. Значит, также вопросы есть по здравоохранению. Это большая алкоголизация у нас населения. И в основном эти люди не трудоустроены, не заняты в экономике. С пачатку года найбольшы рост гибели людей на пожарах назіраецца ў Верхнядзвінскім, Докшыцкім і Пастаўскім раёнах. Ім асаблівы кантроль. Таксама прынята рашэнне ў маі правесці навучанне для ўсіх суб'ектаў прафілактыкі для больш эфектыўнай работы назіральных камісій. Бяспека перш за ўсё. Падрыхтоўку да летняга аздараўленчага сезона абмеркавалі на пасяджэнні ў віцебскім гарвыканкаме. Правесці дзіцячыя лагеры ў належны стан і гарантаваць камфортныя ўмовы знаходжання школьнікаў. На выкананне гэтых задач засталося менш за месяц. За тыдзень да канікул гатоўнасць праверыць камісіі. Моніторинги працягнуцца і падчас аздараўленчага сезона. Хотя количество травм в сравнении с прошлым годом меньше более чем на 30%, тем не менее организаторам лагерей необходимо принять беспрецедентные меры безопасности. Как правило, дети травмируются во время занятий спортом, спортивных играх, поэтому нужно проинструктировать четко где-то, как они должны заниматься спортом. Очень важным вопросом является соблюдение правил пожарной безопасности. Все системы пожарной сигнализации должны быть находиться в исправном состоянии, должно быть достаточное количество средств пожаротушения. Будем в основном уделять вопросы безопасности, обсуждать вопросы безопасности, но также каждый лагерь готовит свою досуговую, культурную программу, в которой найдет место и мероприятия патриотической направленности, и развлекательной направленности. Ребята, отдыхающие в пришкольных лагерях, смогут еще ближе познакомиться с городом, с его учреждениями культуры. Естественно, там, где лагеря спортивные, основное направление – это тренировки, повышение своего спортивного мастерства, ну и лагеря труда и отдыха – это где можно и отдохнуть, и поработать. Гэтым летом аздараўлення пройдуць каля 45 тысяч юных жыхароў вобласці. Трэць з іх прымуць загарадныя і прышкольныя лагеры Віцебска. Пяро закона. Падведзены вынікі абласнога конкурсу на лепшае асвятленне ў СМІ дзейнасці органаў унутраных спраў. Ва ўрачыстай абстаноўцы супрацоўнікаў тэлебачання, друкаваных і інтэрнэт-выданняў з усяго паўночнага рэгіёна ўзнагародзіў начальнік управлення ўнутраных спраў Віцебскага аблвыканкама Максім Субота. Падзякаваў журналістам за супрацоўніцтва. Сёлета ў творчым конкурсе прынялі ўдзел больш за 200 работ. Лепшых вызначылі ў 8 намінацыях. Раённыя, гарадскія, абласныя і рэспубліканскія СМІ актыўна асвятляюць дзейнасць праваахоўнікаў. Крымінальныя навіны, профилактычныя матэрыялы, памятныя даты ведомства. Выражаем слова огромной благодарности представителям средств массовой информации за то тесное и конструктивное взаимодействие, которое существует сегодня у нас на Витебщине. Без средств массовой информации в том объеме, в котором на сегодняшний день работаем, нам бы не удалось справиться с поставленными задачами. С управлением внутренних дел Витебского облсполкома мы сотрудничаем достаточно давно и достаточно тесно в области подготовки высококвалифицированных кадров для правоохранительных органов. Представители УВД облсполкома часто приходят в наш университет с профориентацией, и поэтому, конечно же, нам очень приятно не только освещать свою деятельность университета, но и также освещать деятельность органов внутренних дел. Абласны конкурс на лепшае асвятленне ў СМІ дзейнасці органаў унутраных спраў «Пяро закона» стаў традыцыйным. Ён праводзіцца ў 6-й раз. Сярод намінантаў ёсць і журналісты тэлерадыёкампаніі «Віцебск». Школьнікі Лёзнінскага района сталі пераможцамі абласнога злёту конкурсу юных інспектараў дарожнага руху. Урачыстая цырымонія ўзнагароджання прайшла ў Віцебскім кадэцкім вучылішчы. На працягу некалькіх дзён удзельнікі конкурсу спаборнічалі ў веданні правілаў дарожнага руху, фігурным кіраванні веласіпедам, арыентаванні ў рэальнай дарожнай абстаноўцы. Узнагароды школьнікам і педагогам уручыў начальнік абласной дзяржаўтаінспекцыі Михаил Дядзічкін. Ён адзначыў высокі ўзровень падрыхтоўкі юідаўцаў і падзякаваў за прапаганду бяспечных паводзін на вуліцах і дарогах і за дапамогу ў прафілактыцы дзіцячага дарожна-транспартнага траўматызму.
Я пришел в ЮИТ 2 года назад. Мне нравится медицину учить. Фигурное вождение я люблю, я хорошо катаюсь. Мы уже побывали в Минске, в Бресте, в Санкт-Петербурге и в Москве. Госавтоинспекция большое внимание уделяет развитию ЮИТовского движения, потому что мы все прекрасно понимаем, что мы должны довести до наших детей, что нужно соблюдать правила дорожного движения. Любая воспитательная работа, она важна. Ну и, конечно же, это элемент профориентации, потому что многие ребята, окунувшись в ту сферу уже взаимодействия с сотрудниками Государственной автомобильной инспекции, конечно, видят, как они работают, изучают отдельные элементы. И мы, конечно, будем очень рады, если кто-то из них выберет профессию уже дорожного инспектора. Рэспубліканскі этап конкурсу юных інспектараў дарожнага руху пройдзе ў маі ў Гомелі. Прадстаўнікі Віцебскай вобласці неаднаразова станавіліся лепшымі ў краіне, а таксама прызёрамі міжнародных злётаў ЮИТ у Кыргызстане і Расіі. Упартая барацьба, яркія перамогі і эмацыянальнае інтэрв'ю. Надышоў час расказаць пра самыя цікавыя спартыўныя падзеі, якія на працягу 7 дзён адбываліся ў паўночным рэгіёне. Слова Сергею Місурагіну. Самыми яскравыми спартыўнымі спаборніцтвамі на мінулым тыдні, на мой погляд, сталі матч 6-го тура чэмпіяната Беларусі па футболе паміж Віцебскам і Гомелем і першынство паўночнага рэгіёна па баскетболе. Футбольны клуб «Віцебск» святкуе 65-годдзе з дня заснавання каманды. Сваю першую афіцыйную сустрэчу віцебляне правялі 24 красавіка 1960 года. З гэтай нагоды перад матчам балельшчыкаў чакала яскравае шоу байкераў і запальнае выступленне танцавальных калектываў. Да віншавання ў каманды далучылася і аўтакалонна «Патрыёты Беларусі». Мы не футбольная команда, мы футбольный клуб. У нас то, что касается спортивной составляющей, это женская, мужская команда, дублирующий состав, школа 700 учащихся. Ну и кроме всего прочего, большая инфраструктура. Это вот стадион, где мы находимся, манеж, комплекс футбольных полей. Да 65-годдзя заснавання футбольнага клуба ігракі Віцебска зрабілі падарунак сабе і балельшчыкам. Падапечныя Ігора Слесарчука на дамашняй арэне прымалі Гомель. Сустрэча прайшла з невялікай ініцыятывай гасцей, а вось галы ў гэтым паядынку забілі толькі віцебляне. Шыкоўныя ўдары на свой рахунак запісалі Яўген Красноў і Ярослаў Макушынскі. Я не понимаю, как мы можем проигрывать такие игры, играя с таким преимуществом, с таким давлением, создавая такое количество моментов, но это моему не поддается объяснить. Будем украшать, улучшать, пытаться это делать, добавлять прессинга, добавлять агрессии, страсти. Пасля 6 тураў на рахунку віцеблян 10 ачкоў і 7-й радок у турнірнай табліцы. У горадзе над Двіной завяршылася абласная спартакіяда дзіцяча-юнацкіх спартыўных школ па баскетболе. Спрэчку на паркеце вялі 14 і 15-гадовыя юнакі і дзяўчаты. Яны прадстаўлялі Віцебскі раён, Оршу і абласны цэнтр. Спаборніцтвы ладзіліся па кругавой сістэме. Дзве мацнейшыя баскетбольныя дружыны будуць абараняць гонар паўночнага рэгіёну на рэспубліканскай спартакіядзе ДЮСШ. Пры гэтым ёсць адзін нюанс. Раней пераможцы абласных старту могли умацавацца лепшими игроками з іншых школ. Теперь это правило отменили. Я считаю, что и хорошо, с одной стороны, что не сборная, именно коллектив какой-то поедет. А с другой стороны, может и плохо, что нет укрепления. Надеяться только на свои силы. Все хорошие игроки, играть умеем. Тренировались долго. Тренировок было много. Тяжелых. Занимаемся мы всей командой с 4 класса, сейчас и в 7. Слабые стороны, что очень часто кидаем в кольцо, но трешки не можем забросить. А сильные стороны, хорошо закрываем игроков, фалим. Рэспубліканская спартакіяда дзіцяча-юнацкіх спартыўных школ па баскетболе сярод юнакоў і дзяўчат 2009-10 гадоў нараджэння ў маі пройдзе ў Мінску.
Баскетбольны клуб «Рубон» паспрачаецца з Гродно-93 за выхад у фінал чэмпіянату Беларусі. У футбольным розыгрышы Віцебск згуляе са Слуцкам «Нафтан» з «Торпедо Белаз». Таксама балельшчыкі стануць сведкамі спаборніцтваў па спартыўнай гімнастыцы, вольнай барацьбе, водным пола і плаванні. У наступным анонсе пра спартыўныя падзеі будучага тыдня. У чацвер 8 мая баскетбольны клуб «Рубон» правядзе трэці паядынак паўфінальнай серыі плэй-офф супраць Гродно-93. На гэтай стадыі розыгрышу барацьба ідзе да 3 перамог. Калі клубы не выявіць мацнейшага, чацвёрты матч пройдзе ў Віцебску 10 мая. Цяпер да спраў футбольных. У 8-м туры чэмпіянату Беларусі каманды Віцебскай вобласці загуляюць на дамашніх арэнах. У госці да Віцебска завітае Слуцк, «Нафтан» прыме «Торпедо Белаз». У віцеблян сапернік не самы моцны. Случайна размясціліся ў ніжняй частцы турнірнай табліцы, а жодзінцы і навапалачане суседнічаюць у яе сярэдзіне. Будзем спадзявацца, што нашы клубы здабудуць чарговыя ачкі ў розыгрышы. Рушым далей. У аўторак 6 мая ў Магілёве стартуе чэмпіянат Рэспублікі Беларусь па спартыўнай гімнастыцы. Напярэдадні ў Віцебску прайшлі абласныя спаборніцтвы, дзе спецыялісты сфарміравалі каманду паўночнага рэгіёна. Прыдзвінскія грацыі аспрэчаць медалі ў мнагаборстве. У гэтыя ж тэрміны ў гарадку стартуе адкрытае першынство Віцебскай вобласці па водным пола памяці героя Советского Союза Василя Пименова. Лідерства аспрэчаць юнакі і дзяўчынкі 2013 года нараджэння. Тым часам у абласным цэнтры пройдзе адкрыты чэмпіянат вобласці па вольнай барацьбе памяці заслужанага трэнера БССР Валерыя Зубкова. Працягне барцоўскі марафон адкрыты абласны турнір па грэка-рымскай барацьбе памяці героя Советского Союза Льва Даватара. Арганізатары чакаюць прадстаўнічы састаў удзельнікаў, бо па выніках спаборніцтваў атлетам прысвойваюць званне майстра спорту Рэспублікі Беларусь. Яшчэ адным стартам, які прыме горад над Двіной, стане першынство вобласці па плаванні ў праграме спаборніцтваў «Вясёлы дельфін». Сергей Мисурагин, навіны Віцебск. Дзякуй, Сергей. Надышоў час развітвацца. Такой была карціна падзей паўночнага рэгіёна на гэтым тыдні. У інфармацыйнай праграме «7 дзён» убачымся ў наступную нядзелю на тэлеканале «Беларусь 4 Віцебск».